1918 года была створена Белорусская Народная Республика. 107 годов тому назад. Але сёння неделя, выходны, и зрабілі трошки раней, бо во ўторак, калі 25-го, то все будуць у працы. І сёння до нас завітаў знакаміты спевак, композитор, поэт, актор, письменник Лявон Вольскі. Зразумееш тады, што ты чарапахі па-ранейшаму цягнуць. Я не ведала, што ў яго ў гэтым годзе будзе юбілей у верасні. І не похожа, не падобна, што яму будзе 60 гадоў. Вельмі добра выглядае. Ягоныя такія самыя знакамітыя, вядомыя песні, як «Тры чарапахі», «Простыя словы». Простыя словы, простыя рэчы. Госці. Прыехалі яны і панекі. Усе беларусы асабіста цяпер вельмі любяць гэтыя ягоныя песні. Ён таксама жыве ў Польшы, так як падтрымліваў тых, хто выйшаў з пратэстамі супраць фальсіфікавання выбараў, і прыйшлося таксама з'ехаць. Лявон Вольскі – гэта сын выдатнага, нават савецкага і беларускага пісьменніка Артура Вольскага. Я аб гэтым недавно прачытала, я гэтага не ведала. Хоць Вольскі Артур у мяне быў у маёй памяці, толькі я не ведала, што гэта яго сын. Вецер такі у меня было на галаве парадак, а цяпер не вельмі, бо ўсё разагнала. Прыйшло, можа, не так шмат, як хацелася бы, але есть беларусы і палякі прыйшлі, которые віншуюць з гэтым святам. Тыя актывісты, якія прыходзяць заўсёды, яны есть. І украінцы есть. Ну, так яднаюцца людзі замежжаў. А шмат у якіх краінах, не толькі Европы, але і ў Амерыцы святкуюць гэта свята. Я ведаю, што ў Ізраілі таксама будзе, бо маю знаёмага, які мне 2 дні таму назад размаўлялі, ён казаў, што 25-го і ў нас наша дыаспора у Тель-Авіве будзе праводзіць свята. Беларусы ўсяго света святкуюць Дзень волі, акрамя беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі. У душы шмат хто мае тое свята, той, хто жыве ў Беларусі, але не можа таго паказаць. Лявон выклікаў хлопцаў, каб паспяваць разам. І сёння, паколькі Дзень волі, і жанчыны таксама хапяюць яе. Лявон дазволіў спяваць гэту песню і взяў жанчына. Хоць один раз у год. Хоць не практикуецца, толькі мужчыны. Але потым я скажу чароўнае слово «крэшчэнда». І тады ўжо можна ад лібітуму так сказаць. Давайте репетнем этот кавалочек. Раз, два, три, два. И крэшэнда! Ім трэба даваць усю душу. Ой. Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Простыя рэчы. Простыя рэчы. Вельмі гаворка. Подойдем ближе и покажем Лявона Вольского сблизу. Кто не спевал, я всех запомнил. Вам Лявон Вольский. А вот и я вам. Я вам. Я не поверила, что ему будет у вересні 60 годов. Я думала, может, 45,
ну, 50 найболей. Прыемная была сустрэча. І нават, што не вельмі цёпла на дварэ, не сапсавала настрою людзям, хто тут быў. Хоць людзей не так шмат, але усе знаёмыя. Падходзяць, абдымаюцца, віншуюць адзін другого. Вельмі прыемна. Снимаются. Снимаются. О, еще один. А сейчас они все услышат, что мы с вами тут шепчемся, о чем говорим, правда? Не снимать! Цензор! Уже на сегодняшний вечер будет добрый. Хоть и день был добрый. Жадаю, каб у вас был заўсёды добрый настрой, але цеплыня на душы была большая, чем сегодня на дворе. И мы переможем.